Нумар 20А. Сонячный. Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мікрараён Давыдаўка. Прыпынак. Мікрараён Давыдаўка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Рынак Давыдаўскі. Прыпынак. Рынак Давыдаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Нумар 20А. Сонячный. Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Парк фестывальны. Прыпынак. Парк фестывальны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Палац культуры фестывальны. Прыпынак. Палац культуры фестывальны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Нумар 20А. Сонячный. Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Адміністрацыя Савецкага раёна. Прыпынак. Адміністрацыя Савецкага раёна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Прыпынак. Прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Прыпынак. Трэцяя школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Нумар 20А. Сонячный. Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Інстытут Гомель-праект. Прыпынак. Інстытут Гомель-праект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Нумар 20А. Сонячный. Салео Гомель. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цырк. Прыпынак. Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак.
Фабрика 8 марта. Фабрика 8 марта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Універмаг Гомель. Універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Університет ім'я Франциска Скарини. Університет ім'я Франциска Скарини. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гостиниця «Турист». Гостиниця «Турист». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбыттехника». Открытое акционерное товариство «Рамбыттехника». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Тимофеенки. Вулиця Тимофеенки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чангарської дивізії. Вулиця Чангарської дивізії. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Прадпрыемства «Гарэлектротранспорт». Прадпрыемства «Гарэлектротранспорт». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод электроаппаратуры. Завод электроаппаратуры. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Салео Гомель. Концовий. Салео Гомель. Концовий. Калі ласка, пакіньце салон тралейбуса.